Каб захаваць маладняк ад моцных маразоў, на ферме «Клімаўка» ў Гомельскім раёне закупілі 40 камбінезонаў. Абноўка прызначаецца для цялят, якія ўтрымліваюцца на вуліцы. Яшчэ 15 самых маленькіх знаходзяцца ў зачыненых памяшканнях, дзе забяспечваецца аптымальны тэмпературны рэжым. Для того, чтобы животные чувствовали себя комфортно в зимний период, значит, во-первых, мы увеличили подстилку. Для уменьшения влажности стали использовать в помещениях, посыпаем опилки. И кормосмесь готовим, которая состоит из силоса, сенажа, концентратов. И на зимний период увеличили количество дачи кормов, и в том числе и концентратов. А вось для ремонту сельскагаспадарчай тэхнікі вясновага прызначэння час халадоў самы прыдатны. Дэфектоўка праведзена, вызначаны аб'ёмы і парадак работ. Больш складаныя праводзяцца на базе абласнога і раённых аграсервісаў, астатнія агрэгаты рамантуюць сіламі гаспадарак.